Прывітанне сябры, гэта падкаст сведкі левай рукі Гіцеля, і сёння мы абмяркоўваем Бундеслігу, якая прайшла экватар. Мяне завуць Ваня. Меня зовут Алексей. Вось я так сказаў, што Бундесліга прайшла экватар, насамрэч мы вось якраз на экватары 17 тураў яны адгулялі, акрамя аднаго матча, і роўна палова наперадзе. Як твае ўражанні? Ці цікавей, чым у мінулым годзе, ці можа канкурэнцыя вырасла, ці наадварот горш стала? Ну, мне падаецца, што цікавей вось змаганне за топ-3 стала, а за чэмпіёнства сітуацыя выглядае так, нібы пасля паловы Магдебург ужо знаходзіцца дастаткова далёка, каб вось не пераймацца за першае месца і лёгка дастаткова давесці гэты сезон да чэмпіёнства. Таму што і па гульні, і па выніках, і вось потому што канкурэнты страчваюць ачкі, Магдебург выглядае безальтэрнатыўным фаварытам у гэтай гонцы зараз. У мяне таксама такое адчуванне, што ў сярэднім стала лепш, але калі ў мінулым годзе мы там маглі спрачацца, хто там будзе чэмпіёнаў, ці гэта Мельзунген, напрыклад, былі такія опцыі, ці Берлін, ці Магдебург. Там вось у гэты момант яшчэ можна было разважаць, што адбудзецца, а вось цяпер не. Цяпер мы бачым Магдебург, але у той жа час хто будзе другім. Вось у нас з тобой былі варыянты, але вось на гэты момант ужо там трэба дадаваць варыянты відавочна. Давай паразважаем пра Магдебург, ці можам мы яго назваць ужо чэмпіёнам. 1 пункт згублены, прычым там была гульня не ў лепшым фізічным стане пасля выезда ў Барселону праз 46 гадзін. То бок там вінаваціць іх тым, што яны згубілі там пункты абсалютна нельга, але маглі і не згубіць пры гэтым. Усе астатнія матчы выйграны, і тым больш у кубку перамога над Фленсбургам такая ў одну калітку. Ці гэта ўжо чэмпіёнства? Ну, насамрэч выглядае на тое, што так. Гэта спорт, і, канешне, усё можа здарыцца, але мы памятаем Магдебург у мінулым сезоне, і звычайна ў спорце што можа здарыцца, гэта траўмы. І вось Магдебург мінулага сезона ён траўмамі паказваў супер якасную гульню. І то бок зараз выглядае так, што вось гэтага запасу там па ачках ім хопіць нават, калі штосьці здарыцца там з гульцамі. Каманда па факце па ўсіх паказніках супер дамінуючая. Яны першыя па працэнту сейваў браўнікаў, першая па колькасці прапушчаных галоў. Яны чацвёртыя па колькасці забітых галоў, але пры гэтым яны першыя па рэалізацыі кідкоў. Нават яны знаходзяцца на другім месцы па адсотку запаўнення трыбун. 99,57%. І ў мяне да цябе пытанне, якая каманда займае першае месца па запаўняльнасці трыбун і мае 100% запаўняльнасць? Так, слухай, гэта павінен быць нейкі маленькі зал. Туды я пастаўлю на Эрланген. Не, Гумерсбах. Слухай, тут яшчэ і традыцыі. Усё ж. Вось, а што яшчэ сказаць наконт Магдебурга? І, дарэчы, вось наконт гэтай запаўняльнасці прыйшла сумная навіна на мінулым тыдні, мне падаецца, што не будуць будаваць новы стадыён і што будзе толькі рэанавацыя вось гэтага стадыёна, на якім яны гуляюць. Гэта навіна, на маю думку, суперсумная, таму што і горад, і клуб, мне падаецца, заслугоўвае на вялікую гандбольную арэну. Слухай, яна была. З таго, што я чытаў, там яны дададуць некалькі тысячаў месцаў. То бок не ўсё так дрэнна. Я разумею, што гэта арэна, якая ўжо бачыла шмат, і хацелася б, канешне, новую, але паглядзім. Калі гэта будзе проста арэна на 10 тысяч, хай не такая новая, хай можа быць столькі адноўленая, то ўсё яшчэ лепш, чым тое, што маем, таму што мы бачым, што гэта праект, які надоўга, праект, на які ходзяць людзі, і праект, які можа яшчэ больш людзей зацягваць на трыбуны. Паглядзі на той жа пік. Падавалася б, там 150. Шчыра кажучы, не ведаю, колькі там жыхароў. Мне падавалася, што не вельмі шмат, але
Ну, пабудавалі арэну на 7 000 пасля арэны на 3,5 і запаўняецца арэна на матчы лігі чэмпіёнаў. Ну хай там не поўная, але ну шмат людзей прыходзяць. Тут няма ліміту з такой гульнёй, з такімі стасункамі з заўзятарамі, чаму не? То Так, бок праверыў, у Сегеце жыве 158 тысяч жыхароў. Вось. Таму так, ну пагаджуся. Магдебург вялікі горад, па-першае, ну адносна вялікі. Вось. І так. Гандбол там любяць. Ну і каманда паказвае добрыя вынікі. Таму не ведаю, што яшчэ наконт Магдебурга дадаць. ну Каманда, тут якая ідзе за ўсімі кубкамі ў гэтым сезоне. Ну тут я пагаджуся, што я вельмі буду здзіўлены, калі яны не стануць чэмпіёнамі і я нават не ведаю, што тады як гэта ўвогуле. Ну гэта ведаеш, як прайсці праз кратавіну, нешта такога парадку. Дарэчы, 10 гадоў Беннет Вігард ужо, і вось гэта той чалавек, які быў патрэбны гэтаму клубу, і чалавек, які вось у мінулым сезоне мы там казалі, што яны стаміліся рабіць тое ж самае, але паглядзі на гэтую каманду цяпер проста найлепшая ў свеце з вялікім адрывам. Што, ідзем да наступнай каманды. А я прапаную абмеркаваць вось гэтыя каманды, якія ідуць там на месцах паніжэй крыху. Гумерсбах, Мільзунген, ну можа Райнлёвен, можа Давай. яшчэ там Гамбург, Гановер, не ведаю, ці гэта цікава. Ці бачыш ты какой-небудзь з іх у барацьбе там за лігу чэмпіёнаў, ці хаця б як ну, вось такіх жалезных фаварытаў на еўралігу? Ну, насамрэч мне Гумерсбах вельмі падабаецца па гульні і мне падаецца, што яны вось трошкі не дабралі поінтаў просто таму, што ім вось не пашанцавала у нейкіх гульнях. Насамрэч вось з Магдебургам яны маглі там гэтую нічыю забраць, але Эрнандэс, як заўсёды, фінальны сэйв і Магдебург увёз 2 ачкі з сабой. У прынцыпе, мне падаецца каманда, у якой мала слабых там бакоў. У іх часамі бываюць перыяды, дзе ім складана нібы ў атацы, але каманда цікавая, каманда маладая і думаю, што яны пазмагаюцца за еўракубкі ў гэтым сезоне. Ну, адзінае пытанне, што ў наступным сезоне яны ўжо будуць і без Кузманавіча, які пераходзіць у Магдебург, і без Кёстера, які сыходзіць у Кіль. Ну але пры гэтым прыходзіць малады суперталент Нікола Раганавіч, і магчыма не будзе вельмі балючыя гэтыя сыходы для Гумерсбаха. А наконт, напрыклад, Мельзунгена, што хочацца сказаць, што яны ў прынцыпе гуляюць нібы такі самы гандбол, які яны гулялі ў мінулым сезоне. Але ў мінулым сезоне у іх у брамцы стаяў Сіміч, і гэта дадавала камандзе ну велізарны імпульс. Зараз яго няма, ён аднаўляецца ад траўмы і каманда займае там 4-е з канца месца па працэнту сэйваў. І ну ім супер складана гуляць, калі ў брамку залятае амаль усё, што ляціць. Ну і хацелася б яшчэ вылучыць там у апошніх гульнях Кулеша, правёў, падаецца, вельмі добрыя гульні. З Магдебургам была супер гульня. Вось. Ну і мне падаецца, што ён выходзіць так на галоўную ролю у атацы. Таму ну спадзяёмся, што і так далей будзе. Вось. Давай яшчэ па Ранлёверу пару сказаў. Каманда мне падабаецца праца новага трэнера. Я бачу ў іх будучыню, але не бачу іх у вось гонкі за еўракубкі ў гэтым сезоне. Ну глядзі, напэўна, менш за ўсё мне цікава Мільзунген, таму што яны нічога не паказваюць, што выбівалася б ці ў добры, ці ў дрэнны бок. Такая каманда серадняк, якая за кошт свайго класу ідзе 7-й. Магла б нават крыху вышэй. Гумерсбах найцікавейшы пакуль што па гульні, па малюнку, потому што робіць Гудзенваур з Сігурдсен. І ёсць у мяне яшчэ дзве думкі. Першая, Райнлёвен, вось мы кажам, што яны суперперспектыўныя, што ў іх ёсць будучыня, але няма цяперашняга часу. Я не згодны. Мы кажам, што ў іх ёсць будучыня ўжо гадоў 5, напэўна, не?
а яе ўсё няма. Можа, гэта не супадзенне, можа, гэта просто трэба зафіксаваць, ведаеш, зафіксаваць страты і пачаць з нуля. Можа так. Бо без якога-небудзь імпульса нічога не зменіцца. І мяне будзе такая цікавостка на другую палову чэмпіяната просто сачыць за тым, як у клубны гандбол вяртаецца пастор і што ён будзе рабіць з гэтым ганноверам. Бо ну бачыць, як працуе пастор, гэта ну, мае guilty pleasure. Это адзін з нямногіх трэнераў такой старой закалкі, які можа там і ўтык даць і наараць і вось гэтае ўсё. Але ён даносіць свае думкі даволі чоценька. І у нас атрымліваецца 4 клубы у замесе за тройку. А мы ведаем, дарэчы, што 3 клубы ад Германіі будуць у лізе чэмпіёнаў. Дзякуй Богу. Хацелася б 4, але і на тым дзякуй. Я бы 8 узяў. Горш бы не было. Вось, ну што, каго ты паставіш на 5-й радок усей гэтай шайкі-лейкі? Па выніках мне б хацелася, каб гэта быў кіль. Атрымліваю на 100%. То бок супер складана убачыць у гэтай камандзе штосьці суперпазітыўнае ці штосьці, на што прыемна глядзець. Ну, мы Супер залежны ад скіпаготу і вось была нават статыстыка, я бачу яна падчас трансляцыі, што Эліас займае там другое месца па працэнту атак, якія сканчваюцца на ім. Ну то бок я пачаў шукаць, хто можа займаць першае месца з усіх гульцоў Бундеслігі. Ну і не знайшоў гэтай статыстыкі. У выніку прыйшлось самому падлічваць, спрабаваць, каб зразумець, па якой логіцы яны лічылі. Ну і хутчэй за ўсё гэта Гіцель па маіх падліках. Варыянту не тое, каб шмат было. Вось. Ну і шчыра, калі б не было скіпаготу ў кіле, я не ведаю у прынцыпе, як яны бы гулялі ў атацы. Гэта ну штосьці незразумелае. Там зусім не бачна трэнера, на маю думку. У абароне яны яшчэ больш-менш выглядаюць, ну таму што якасць усё ж такі гульцоў яна Ну, дазваляе. слухай, а тут яшчэ ёсць адзін фактар. Калі б кіль быў там прэтэндэнтам на золата, прэтэндэнтам на перамогу ў лізе чэмпіёнаў, напрыклад. Я б паглядзеў на тое, каб як вось гэтая старая гісторыя пра Анді Вольфа, які не можа смірыцца з тым, што ў яго ёсць канкурэнт, які ну мінімум не горш. Вось гэта было б цікава. Ну, то бок шмат чаго робяць яшчэ Вольф і Гансало Перес де Варгас. І, дарэчы, там ёсць гэта ж трэці кіпер ці чацвёрты нават новатны. Так. Ён ідзе першым па сейвах, дарэчы. Ну, таму што ён адгуляў там некалькі адрэзачкаў такіх невялічкіх і там добра выглядаў, ну, калі ўжо там усё было вырашана. І ты ведаеш, хаця б аднаго з іх зламай і ўсё, гэты кіль пасыпецца. Ну, як бы зусім нізка ён хутчэй за ўсё не пасыпецца, але шчыра, ну вось калі параўноўваць іх з астатнімі камандамі, там з гэтых топ-5 на сённяшні дзень, ну выглядаюць яны горш усіх. Ну і трэба яшчэ адзначыць, што да ўсіх гэтых праблем кіля дадаецца яшчэ тое, што яны учора прайгралі Берліну у 1/4 кубка і ў фінал 4 кубка Германіі не паедуць. Ну окей, тут мы прайшлі роўненька. У нас з табою 5-е месца супадае. А вось з 4-м тут будзе бяда, таму што мне мозгам хочацца аднаго, а сэрцайкам зусім не таго. Ну я разумею, пра што ты кажаш. Ну але я ўсё ж такі Лемга паставіў на 4-й радок. Мне проста падаецца, што ну, не атрымаецца ў іх у другой палове сезона паказаць настолькі ж якасную гульню. То бок
Тое, як яны правялі першую палову, гэта шыкоўна, няма што дадаць да гэтага. Ну то бок, дарэчы, яшчэ адно пытанне да цябе. Калі апошні раз Лемга быў у топ-5 Бундеслізе? Слухай, Якім яны не яны слухайце, яны з 6-й пазіцыі ці яны з кубка у Еўралізе яны ж гулялі ну так так. гадоў 5 Гэта таму. была шостая пазіцыя. 6-я У пазіцыя. 21 годзе, так. А ў топ-5 калі былі? Ох, гэта чэмпіёнства з шаўцовым. Не, чэмпіёнства было трошкі раней. Ну то бок трошкі пазней. Ну то бок раней па Ну то бок гадах гэта год там 5-й, 6-й можа. блізка. У сезон 8-9 Лемга заняў вось 4-е месца. І гэта быў вось апошні раз, калі яны ў топ-5 трапілі. Вось таму яны ў прынцыпе ў гэтым сезоне могуць. Так, яны былі 6-й у 21-м. Пасля гэтага з каманды сышлі, хто сышлі? Бяркемар Элісон, Карсбагард сышоў у Барселону. Вось, і яны былі ў такой трошкі перабудове. Зараз, мне падаецца, вось яны сабралі тую каманду, якая ім патрэбная. Яны гуляюць, дарэчы, у атацы вельмі цікавы гандбол, незвычайны, таму што большую частку гульні яны гуляюць у 4 гульцоў ззадзі. Ну то бок, як у баскетболе ёсць 5-out, то тут як 4-out, штосьці такое. І то бок, ну гэта выглядае вельмі незвычайна, вельмі цікава, і у іх атрымліваецца гэта там як бы у галы Ну слухай, канвертаваць. з таго, што я глядзеў у выкананні Лембы. Ну, па-першае, у іх было 2 перамогі запар, дзе яны прамых канкурэнтаў проста прыбіралі. І так, канешне, на маральна-валявых, але ну, вось і з гэтым у іх усё добра. І мне вельмі падабаецца, ну там лідарам вось так фармальна у атацы з'яўляецца Цім Зутам, які там накалаціў ужо шмат, але мне вельмі падабаецца Лукас Хутэчак. Гэта проста нейкая машына, якая ну, ведаеш, калі гулец там ад яго небяспечнасць сыходзіць і калі ён кідае і калі ён дае пасы. О, то як ён выдае гэтыя пасы, гэта ну, таксама шэдэўр. Пагаджуся, ён супер шыкоўны сезон праводзіць, і я б яго нават ну вось адзначыў як так галоўнага чалавека ў атацы для гэтага Лемга, але я вось так думаў над тым, куды ён бы мог перайсці, у які клуб вышэйшага рангу, і вось мне супер складана вылучыць нейкі клуб, таму што выглядае, што ён вельмі добра сябе адчувае ў пазіцыйнай атацы, і яму будзе складана гуляць у хуткі гандбол, якія гуляюць там у асноўным там топ-каманды. Ну але паглядзім. Слухай, ну я ведаю адзін такі клуб, які шукае левага паўсярэдняга. Ну так, ёсць адзін такі. І слухай, для мяне яшчэ ёсць адзін герой, які калі застанецца ў Лемга на наступны сезон, я вельмі здзіўлюся. Крамнік? Гэта Мёсталь, які проста выдае штосьці ну, такое ведаеш. Мне ён крыху так аддалена нагадвае Ландзіна, які проста не толькі забірае свае сейвы, але яшчэ проста псіхалагічна нішчыць тых, хто не забівае. Ён шыкоўны сезон праводзіць таксама. Мне падаецца, калі ён з'явіўся ў нас так. Это гады 2 таму чэмпіянат Европы быў. І ён супер шыкоўны правёў, і тады ўжо было зразумела, што патэнцыял у яго проста нерэальны. І вось 2 гады прайшло, і ён насамрэч на сённяшні момант заслугоўвае, каб перайсці ў супер топ-клуб. І у мяне ёсць адзін на канцы алоўка. І калі Боб Ханінг гэта не зробіць, я не ведаю, чым ён думаць. Вось чаму я, дарэчы, паставіў Лемга 4, просто таму што я паглядзеў расклад іх гульняў, і у іх атрымліваецца, што яны з прамымі канкурэнтамі ў асноўным гулялі дома. І то бок дома яны выглядаюць, трыбун заўзятары дапамагаюць ім моцна. І тут на выездзе будзе нашмат складаней, каб вось не страчваць ачкі. Усё ж такі Берлін вышэй паставіў. Я таксама іх пастаўлю 4-мі, але з адной думкай, якую трэба так пераварыць.
Гэта адзіны клуб, які не гуляе ў еўракубках і можа канцэнтравацца на Бундеслізе. І вось гэты рытм і тое, што яны будуць адпачываць больш, гэта вялікі плюс. Гэта іх шанец. А выкарыстаюць ці не выкарыстаюць, ну, можа не хопіць. Таму што ў мінулым сезоне мы бачылі той жа Мільзунген, той жа Ганновер, якія вельмі добра шлі. Там у матчах з прамымі канкурэнтамі ўсё добра рабілі, але іх не хапіла. Тут, хутчэй за ўсё, тая ж гісторыя, але ну, хлопцы ўражваюць. Вельмі добра ўражваюць. Спадзяюся, што вось такі даволі самабытны клуб застанецца на наступны сезон такім жа моцным. Так. Адзнака за першую палову 10 з 10. Думаю, што... Можа нават 11 з 10. Ну, так. Ну, Можа, таму я... што, ну, глядзі, у нас ёсць там 4 канкурэнты за срэбра. І ў прамых матчах яны ўзялі 5-6. Ну, то бок просто пушка. Ну, яны задушылі. Яны задушылі, па-першае, яны навязалі гульні ва ўсіх тых гульнях, якія яны гулялі з канкурэнтамі. Ну, то бок, яны гулялі ў такі гандбол, якой ім прыемна гуляць, а не суперніку. І гэта, мне падаецца, была вось галоўны момант, чаму яны перамагалі ў тых гульнях. Слухай, гэта ну, такі страшны сон Боба Ханіных. Яны задушылі ў гэтым сезоне Гіцеля, Пютліка. Шкада, што з мемам не атрымаецца, але ну, вось антыдот вось дзесьці там. Ну так. што, пераходзім да трэцяга радка і, напэўна, таксама мы супадзем тут. Бо я не бачу, як гэты Берлін можа скокнуць вышэй за трэці радок. Пры Ну, ўсёй маёй павазе і любові да клубу, да Боба Ханінга, да ўсіх тых, каго з намі ўжо няма у Берліне, але гэта каманда, якая тым складам, які ёсць, тут я ўжо буду пагаджацца з табой на ўсе 100, што просто дайце ім 2-3 сярэдніх гульцоў на падмену, тады яны будуць галоўнымі канкурэнтамі, фаварытамі за другі радок. А з гэтым складам не. Ну, мы, калі размаўлялі пра Берлін з табой мінулым разам, у прынцыпе, пагаджаліся з тым, што Берлін сканцэнтруецца на лізе чэмпіёнаў, але зараз сітуацыя выглядае такім чынам, то окей, яны сканцэнтруюцца на лізе чэмпіёнаў, але трэці радок усё ж такі трэба браць, таму што без лігі чэмпіёнаў будзе сумна ў наступным сезоне. І думаю, Ну, што так, так, Берлін так. намагацца будзе ўсімі сіламі зрабіць усё, каб быць трэцімі. І з-за гэтага таксама ось прыйдзецца траціць сілы, можа быць, не там, дзе яны б хацелі, але прыйдзецца. Таму што трэці радок трэба яшчэ будзе пазмагацца за яго. Яго проста так ніхто не аддасць у Ну, гэтым сезоне. слухай, яны мацнейшыя за кіль і ёсць пытаннішкі па лемага. Ну, то бок, будзе цяжка, але ну, павінна хапаць гэта запасу. Ну так, але вось бачыш, зараз былі траўмы там у Ліхтляйна, зараз Лассе Андерсон не гуляе, і ў Берліну ну, насамрэч складана. Ну, нават пры гэтым, пры там Ліхтляне, які можа гуляць там 5-10 хвілін пры адсутнасці Андерсона, яны ўсё роўна амаль там ну, конечно, з праблемамі, але без такіх вялікіх выпрабаванняў яны праходзяць кіль у кубку. Ну, таму што кіль настолькі. Ну вось я пра тое і кажу, што ёсць Берлін са сваімі праблемамі, ёсць праблемы канкурэнтаў і праблемы канкурэнтаў усё ж яны такія больш фундаментальныя, што ли. Ну так, што яшчэ мы можам дадаць пра Берлін? Гэта тое, што вось сёння прыйшла навіна, што Берлін пакідае ДН Міласлаўю і пераходзіць у Кельце. Кельце вырашае праблему з брамнікамі. Вось, мы так думаем. І пытанне, што павінен зрабіць Берлін, каб вырашыць сваю праблему з брамнікамі, якая вось з'явілася. Ну, вось я не ведаю, там, калі пры Міласлаўлю нікога на рынку няма, ну, то гэта будзе нейкі гэмбл, я тут за тое, каб Мёстля падпісваць, таму што яму не трэба будзе адаптавацца да Бундеслігі.
Яны хочуць Бальзенжэ, хочуць Бергеруда, шмат опцый, ніводнай добрай, ніводнай калібра Міласлаўлева. Ну, мне вось падаецца, што Бергелу быў бы добрай опцыяй для гэтага Берліна. Яго не тое, каб сказаць, што добры паўтара сезона мінулых былі, але ён усё ж такі брамнік дастаткова топавага ўзроўню і ўжо дасведчаны. Але твая ідэя з тым, каб падпісаць Мёсля, мне таксама падабаецца. Адзінае, што пытанне, ці вось не замалады гэта будзе склад брамнікаў. Ну слухай, А, мне і з аднаго боку, падабаецца, ад іншага у Магдыбурга будзе такая ж гісторыя. але ну там маладыя і дасведчаныя як першыя, якія цягнуць. А мне, дарэчы, вельмі падабаецца прагрэс Лас Людвіга ў гэтым сезоне. Ну просто калі ў мінулыя годы мы казалі, што ну гэта нават не другі кіпер, то цяпер я месцамі адчуваю, што ён можа даваць камандзе на адрэзках больш, чым Міласлаўля. Ну я таксама вось яшчэ год таму думаў, што ну гэта не ўзровень Берліна і але ён насамрэч спрагрэсаваў моцна і зараз ён выглядае як брамнік, які заслугоўвае гуляць у Берліне і магчыма нават там у нейкія адрэзкі ён можа выглядаць як першы брамнік. Так, цалкам згодны. І нам застаецца Фленсбург. Фленсбург за гэты час згубіў пункты з Лемага. А так, усё, што мы казалі мінулым разам, я пад усім усё яшчэ падпісваюся. А больш за тое, я скажу, што калі мы паглядзім, як размяркоўваюцца галы па камандзе, мы паглядзім, што ў Фленсбурга самы збалансаваны склад. Ну, то бок, там, канешне, ёсць ярка выражаныя лідары, але там іх даволі шмат. Ну, то бок, там, калі не пойдзе ў Пютліка, пойдзе ў Гургіча, напрыклад. Няма такой залежнасці ад аднаго гульца. Адзінае, што вось мне падаецца адрозненне ад таго падкаста, які мы записывалі пра Бундеслігу мінулым разам, што я бы сказаў, што абарона Фленсбурга трохі пагоршылась і яны зараз трохі горш выглядаюць. Яны таксама гуляюць у вельмі хуткі гандбол, яны першыя там па закінутым галах. Вось яны, дарэчы, першыя па галах з 9 метраў. Вось, ну але зразумела, што калі ты маеш Гіргіча і Пытліка у адным складзе, то хутчэй за ўсё гэтых галоў будзе шмат. Вось Фленсбургу не хапае гульца на пазіцыю правага паўсярэдняга, які быў бы ну хаця б дастаткова якасным, каб хоць трошкі забіраць гэтыя нагрузкі ў атацы. Таму што зараз выглядае так, што не Тоннесен, не Кіркелёке яны не ў стане як бы дапамагчы ў атацы, і з-за гэтага трэнер нават вось у апошніх гульнях ён праварукага гульца карыстаецца, то бок там Мёллер выходзіць. Гэта было з Берлінам, прычым з Берлінам гэта было прям моцна відавочна, што ёсць праблема на гэтай пазіцыі, таму што калі яны гулялі толькі праварукімі ў задняй лініі, у іх было ўсё добра, як толькі выходзіў леўша, пачыналіся праблемы, пачыналіся страты і ў канцы там, дарэчы, таксама былі страты ад Тоннесена. Вось таму Фленсбург выглядае як галоўны прэтэндэнт на другое месца. Яны маюць супер добры склад, збольшага вось акрамя адной пазіцыі па факце. І я думаю, што яны дастаткова ўпэўнена дайдуць да гэтых срэбраных медалёў. І для Фленсбурга вось ёсць два адкрытыя пытанні. Што рабіць з Пытлікам і дзе знайсці гэтага леўшу. Таму што за Пытліка па заканчэнні гэтага сезона Берлін прапануе 1 мільён 200 000, каб ён ужо пасля заканчэння сезона перайшоў у Берлін, а не чакаць каб год. Вось. І якія ў цябе думкі на гэты конт? Трэба заставіць яго яшчэ на сезон, альбо трэба Я б рабіў кашаут, таму што гэты гандбол тут за мільён, ты можаш падпісаць 3 гульцоў такога ўзроўня, што ты выраўняеш проста гэтую заднюю лінію і
атрымаеш там перспектыву. Але гэта ім вырашаць. Ну, я таксама пагаджуся тут. Ад пытліка я пазбавіўся бы, атрымаў, магчыма, гэтыя 1,5 мільёны нейкія. І, у прынцыпе, спакойна б шукаў замену ў заднюю лінію, таму што, ў прынцыпе, праблема пытліка яшчэ ў тым, што вось гэты фон такі, так сказаць, пазаспартовы, ён негатыўны. Заўзятары незадаволены тым, што ён падпісаў доўгі кантракт, а ў выніку вырашыў пераходзіць у Берлін. Вось. І таму лічу, што гэты негатыў не патрэбен камандзе. Гергіч, в прынцыпе, выглядае так, што ён гатовы цягнуць на сябе роль галоўнай зоркі ў атацы. Яму трэба гульцы, якія будуць дапамагаць. Праблема вось леўшы, мне падаецца, яна зараз галоўная. А так, Фленсбург, мне падаецца, што каманда, якая будзе гатовая змагацца ў наступным сезоне з Магдебургам, калі вось яны вырашаць праблемы леўшы, і яшчэ ім трэба брамнік, таму што Мёллер сыходзіць. Вось гэтыя две праблемы і вырашэнне такія, што за 1,5 мільёна я лічу, што можна штосьці добрае знайсці. Яшчэ застанецца там амаль мільён, напэўна. Ну, тут цалкам згодна. Атрымалася ў гэты раз, што мы сышліся па ўсіх пазіцыях. Напэўна, праз 2 тыдні мы будзем абмяркоўваць, ужо будзе бліжэй да чэмпіяната Еўропы, і там мы наўрад ці сыдземся хоць на чымсьці. Не, я думаю, што па адной пазіцыі мы 100% сыдземся. Ну, так. Але ці цікава гэта абмяркоўваць? Але паглядзім. На гэтым мы кажам вам да сустрэчы. Да сустрэчы.